Добры прыклад тая ж Варшава. Тут уздоўж Віслы захаваліся дзікія берагі, лясы і ахоўваемая зона Натура 2000. І гэта прама ў цэнтры горада. І такое рашэнне не толькі экалагічнае, але дастаткова рэдкае для Еўропы. Але ў Польшчы працягваецца дыскусія. Ёсць такія галасы, што трэба Віслу зрабіць суднаходнай, і гэта звязана якраз менавіта з яе рэгуляцыяй, то бок бетанаваннем берагоў. Чаму той падыход, які вы прадстаўляеце, лепшы? Па-першае, прырода ведае лепш. І ў выпадку розных экстрэмальных праяваў вось гэтае натуральнае рэчышча, яно больш будзе прыдатнае для бяспекі людзей, і того ж самого горада Варшава. А бетонныя руслы, яны вельмі цяжка упраўляюцца, і пераўтварэнне ракі ў суднаходнае некае русла гэта эканамічна не будзе эфектыўным. Таму што Вісла, як і многія іншыя рэкі Еўропы, зараз перажываюць не лепшыя часы ў сувязі са зменамі клімату, і ўзровень вады ён не такі вялікі, там хадзілі камерцыйныя судны.